Усе выратавання урачыста дарую. О розумы, што родныя, прыміце. Годзе пакут, годзе тлену і убою, устаньце, браты, каб праўду вяршыць. Як пісаў Леў Сіленка вялікі, Святаслаў, што межы мацаваў, Рурык слаўны і заснавальнік наш Кій склалі асновы, каб ты празрэў. Аз, раку, заклікаю ў вечнасць, заклікаю да ззяння зорак, створым нятленную святасць, зробім гэты найвялікшы крок. Не Майсей, не Хрыстос я, Франку не раўняюся, я не Будда, той вечны ёсць вораг мне. Заратустра пра мяне пісаў, і ад таго я не хаваюся. Эхнатонавы думкі я раку ў дні новыя. О Шаўчэнка, Сіленка і блажэнны Шаян, вы святыя прадтэчы і апоры мне. Што указаў, каб здзейсніць Гасподзь мой раян, я раку і пішу, і нясу ў дні новыя. Боль мой і душа — Украіна, што пабіта, крывіць і гарыць. Веру я, што пройдзе гэтая руіна, Украіна уздымецца і будзе тварыць. Украінцы, звыцяжныя скрозь вечнасць, не тупіце і не пытайце у папа. Хай прачнецца духу вогнішча, спапяліўшы ўсё хібнае датла. Так, чакалі мяне персідскія магі, але як я з'яўлюся сярод іх? Бо пакінулі кімвранскія князі у сумятнай брані векавечную цвярдыню прапродкаў сваіх. Думкі мае віруюць, і чую, як пісаў мага врату прарок. Канстантына найвялічнага слаўлю і шаную я творы яго. Хай з розуму і далей кпяць, але трэба здзейсніць гэты крок. Клічу вас, не цурайцеся духу свайго. Хто мы ёсць? Ці славяне, маголы, ці трыполля заблукалыя сыны? Каб не былі духовна вы кволыя і голыя, істинных ведаў доблесныя латы дарую на вашы умы. Не пытайце папа і Еўропы, не шукайце вы ведаў у далечыні. Поп толькі дасць вам новыя скрухі, а тыя веды — цень тых, што продкамі нашымі былі дадзены. Дык навошта вам чужое і хібнае? Дык навошта блукаць у цемры? Унукі Божыя не могуць быць беднымі. Украінцы не павінны пакутаваць у ярме. Ведайце ж, што Дажбог ёсць дзед кожнага з нас. Ён вялічны творца усіх светаў. Іскры Бога толькі пра полымя маюць дбаць, каб дух не пагас. Веру сваю захаваць скрозь усе вякі. Ярмо вам усе чужыя прарокі, ярмо волі і духу і цел. І безданню ведайце спакусы і парокі, усё тое, што адхіляе ад спраў. Канстантын таксама паходзіў ад Рурыка таго, крывёю і духам ён родны мне. Што калісьці паўстаў проціў усяго зла, ён касмічнай велічы даў указанні. Князь Цыялкоўскі вялічны і святы, пражываў аскетычнае жыццё, натхняў яго Рурык і Кій, а учыў ён думкам будучыні. І цкалі яго маскавіты, так гнабілі, глумілі і тамілі гады. Пасля таго, сабраўшы дум яго слаўныя кветкі, срына сонца прыўлашчылі толькі сабе. У цяні велічы яго манумента маскавіт п'е і курыць і смярдзіць. Са святла гной не здольны стварыць ракету, каб узняцца і пакінуць блакіт. Прашу я, пакідайце сады і палі і лапаты, і раку, годзе вам старое жыта жаваць. Пабудуйце, як храм, тыя палаты, дзе дзяцей навому навучаць. Ён пісаў тое, што Фёдараў марна не спасціг бы за сотню вякоў. Ён пісаў, і яное па-за хмарамі, каб адкрыць прасторы для думкі новыя. Не Ісус я, і не хрэсным мучэннем я душую аддаю за народ мой навек. Я, што клічу на шлях усевыратавання, творачы гэты касмічны поток. Не іначай сказаць, вам адвечнае нагадаць, як казалі святыя прарокі да мяне, каб знайшлі вы ў сабе сілу устаць і пазнаць прызначэнне духу і сабе. Гэтых усіх слоў я дарую вам ваду жывую, што ачысціць, абмые, ад смагі уратуе. Больш за ўсё ж шануйце Украіну святую і старайцеся асэнсаваць вы слова маё. Я раку, прачынайцеся, браты, уваскрасайце ад пут усяго зла. Я запалю духу ахвярнае вогнішча, каб соплаў ракетных зяяла вогняная сцяна. Так пісаў Заратустра прарок, сузіраючы паход лева селенкі прадвечны. Заклікаю разумных здзейсніць гэты крок. Украіна каб стала калыскай касмічнай. Да нячыстых масквінаў паганых Божай літасцю Фёдараў пазавек прыйшоў. Быў ён словам ад вуст небезакорных Бога, які спакаенне ад смерці знайшоў. Шчырасярдзечна уторыў Фёдараў крода Богу святому, заказаў той стварыць генетычнае адраджэнне ўсіх. Жарт і дурасць бачылі ў тым пажыральнікі плоцяў чужых. Андрафагі, што Бога не ведалі, людажэры, пра якіх пісаў Герадот, ні Сварога, ні Хрыстоса яны не віталі і не сталі Руссю, як Багалюбскі таго не прагнуў. Аватар слоў Амара Анта казаў: «О, тварым адраджэнне буйнае, каб падняць усіх тых, хто калісьці пражываў, каб явіць сямейства усялюднае». Андрафаг цаны ў тым не спазнаў, не стварылі яму манументы. Таго, хто любіў і асвячаў, тупа забылі на доўгія гады. І гэтыя гады ямы загнівалі, аж байгуджань і загнільцы з'явіліся між іх. Нас згняіць спроб не пакідалі, параджэнне гэбістаў пачварна брыдкіх. Дугін яўлены злосці скрухі, эўтанатаў, мерцаў, людажэраў, што жэрлі жывых. Дугін ёсць сінгулярам гадасці, душагубам духоўным для ўсіх. Дугін ёсць тым, хто люб андрафагам. Дугін кліча іх жэрці жыццё. Пуцін хоча прайсціся па сцягах, андрафагі прагнуць смяротнага забыцця. Не Цыялкоўскі, не Фёдараў, Дугін – вось хто сапраўды люб і нізасці і злу. А ну вы ж, украінскія людзі, прачынайцеся тварыць нятленнасць святую. Мой праект над чацвёртым не пяты, мая вера першая за ўсіх. Бог усявышні са мною ёсць святы, клічу чалавецтва да здзяйснення ў святых. Так раку, будь павержаны нячысты, сам усявышні рачэ мною вам, так тварыцца абрад урачысты, так падымецца слаўны тытан. Хокінг памер, але наша задача адрадзіць усіх геніяў зноў, каб Шаўчэнка спазмаў шанаванне, каб гучаў усевыратавальны ісцінны зоў. Зоў вялічны прадказаны здаўна, і таму гной крамлёўскі гэта слова прыўлашчыць жадаў. Зоў выратавання мною рачэны яўна, сутнасць зову крамлёўскі не ведаў. Ён назваў зовам шэсце убогіх, чмоба свіняў, прагных да гвалту і зла. Ён назваў зовам забойствы нявінных, і за гэта яго стлее душа. Зовам святым, зовам усавыратавання ёсць мой кліч, як сведчыць Авеста. Гэта раку я у імя уваскрасення і нятленнасці дум і быцця. Гэты зыхад не нагамі праходны, але пасхай ён будзе для ўсіх. Духу полымя гарыць неўтаймоўнае, асэнсоўвайце запаветы вы старажытных святых. Спрачаюся я з кантавай думкаю, вінавачу я Ніцше ў непрытомнасці, заклікаю вас мудрасць асэнсаваць, заклікаю явіць духоўнае цунамі. Каб усе людзі, што розумам розныя, але духам імкнуцца ў вышыню, каб былі вы ад зла спасёныя, І тварыце, як за рукі узяўшыся. Стварайце новае ў згодзе, уяднанне думак і высілкаў, новы подых дасце вы прыродзе і нырнеце ў бязмежжа сузор'яў. Не патрэбны мне паклон кволых, не цікавая хвальба іх вуснаў, то аблуда умоў нізкалобых, і уложыць аблудных бязлітасны Пракруст. Не маліцеся мне, слабадухія, хай і багоў не турбуе ваш глум. Бог даў вам розум, очы і рукі не на жарт ствараць светы. Андрафагаў збаўца прыйшоўшы, марна клікаў іх у вечныя шляхі. Фёдараў, так з жыцця пайшоўшы, Андрафагаў не ў змозе спасці. Сыны усходу і захаду, чуйце, што шляхі вашыя смярдзелі даўно. Супраць зла сумленнасцю вы узбунтуйце. Штучны дэман, прадвечнае зло. Пуцін гнілы, змеем празваны Дахакам, ён Даджаль і антыхрыст ёсць ён. Андрафагаў прыпадабняе кнырам, пасылае іх орды на згон. Іншы Фёдараў сёння ёсць з пекла, каб памяць падвіжніка прыбраць. То ба Веды і Авеста прадраклі, ды працягвае поламя палаць. Хай падзе пуцінізм, і Кітай хай растрэскам партыйны гнілы маўзалей. Розум Пекіна бо сёння пусты. Камунізм — няўмольны пажыральнік ідэй. Усходні шлях ёсць ад пачатку бяспутны. Усходні шлях — калька захаду хібаў. Але поламя умоў усюдасутнае, мудрацы толькі пазнаюць слоў гэтых глыб. Я раку, заклікаю народы, прачынайцеся, страхніцеся ад зла. Хоць па маці жывоцца ўсё ёсць ад прыроды, але дух, плоть ад плоці агню. Той агонь палыхае з сонца і да подвігаў кліча умы. У будучыню адкрыўшы акенца, сузірайце вялічныя зоркі. Дарыслаў, Межыслаў і Сваслаў мнагаслаўны, Владзімир, Леў і бажэственны Раян. Настаўнікі, прыклад волі нязломнай, што будзілі людскі акіян. Акіян, расступайся, раку я, каб правесці народ свой скрозь люд. Аддзяляю ад пустазелья я зерне, адкідаю ад сябе загнілых іуд, што Ісусам гандлююць і душою, Богам кожным, да каго прыліпнуць. Не спазнаюць аблуднікі раю, але ў пекле навек прападуць. Я вітаю толькі родных па духу, тых, хто тлену і граху ёсць праціўстаўлены. Хто шануе духоўную навуку, ведайце, кожны з вас будзе услаўлены. Благаверныя японцы, індусы і іудзей, усякія верныя вучэнням продкаў сваіх, тыя, якія адкідаюць аблудныя ідэі і за мною ідуць ад усіх. Украінцы, народ мой ядзіны і новы, тыя, што з Богам у аднінстве дум, імі стануць, пазнаўшы духоўныя асновы, тыя, што Богу прысвецяць свой ум. Як тады, за часамі Праметэя, што пасад на мучэння змяняў, украінцы — гэта верныя ідэям, якія Вышні нам дараваў. Украінец не п'е, не паліць, не тытунь і не брыдоту іншую. Пахаці ён сябе не падорыць, шануючы волю думак прасвятую. Украінец — гэта верны запаветам, той, што з Богам у думках тварыць. Украінец ёсць родны багам, у ім сварожае поламя гарыць. Украінец святы і нязломны, не ганьбіце гонар такога звання. Украінец — тытан нездалелы, ён спасцігне і праявіць Божае веданне. Гіпербарэі вучылі элінаў, вед ззяння неслі да іншых, навучалі габрэяў і фінаў, как падняць і накіраваць усіх. Гіпербарэі, арэі, кімвранцы і скіфы, саўраматы, венеды і Русь. Як палёў нашых розных кветак, множылася этнанім'я, якім я завуся. Я русін, скіфаў старажытных нашчадак, не цурайцеся гісторый сваіх. Усе тыя назвы засталіся нам у спадак, не дадзім іх для іншых і чужых. Памятаем гісторыі вехі і прызначэнне старажытнае сваё. Старажытныя віцязі сёння марпехі, абараняючы Русь, нішчаць усё злое. Як звитяга струменіць у крыві, так і мудрасць Божая даравана нам. Будзе гонар на зямным прастоле, як зраўняемся ў духу багам. Вучыць маем іншых, а сябе то першасна, вучыць маем, вадзіць і выпасваць, умацоўваць свой розум няспынна, каб чалавецтва усе краіны навекі спасаць. Жаль, Еўропа слабая і бесхрыбетная, волю у яе Дэшардэн бо адняў. Дэшардэнава думка аблудная, усе прыспаць умы ён жадаў. Кант і Маркс, Дэшардэн, як і Гітлер, то бесплодныя бесплоддзя ў бацькі. Попел кніг разнясе хай ветер, я указваю шляхі прасвятыя. Забылі Дэкарта заблудлыя і Джардана нявартыя аны, і нязрым я для іх у гэтыя дні, бо згубілі аны ў тлене душы. Непарадак, парушэнні, збоі у сістэме, што трымае гэты свет. Уз'яднайтеся ў духа саборы, свышчалавечы я ствараю род. Дэшардэн, прыпаведнік няволі, ліхавесным сном скалыхаў іх умы. Дэшардэн варты толькі скрухі, бо не змог ён пабачыць зоркі. Сонца вечнай веры і волі, тыя, што клічуць тварыць навое. Дэшардэн так і згінуў у коле, як хамяк, вернуўшы старое. Пасля яго Еўропа аслабла і баіцца спазнаць сваю моц. Я не дам, каб яна заняпала, я для яе запавет свой твару. Заклікаю я розныя народы, заклікаю узгадаць былое, каб не былі патугі ўжо познія, бо пагібель за слабасцю ідзе. Ой, як брэша той Дугін масквінам, і як п'е іхнія душы сляпыя. А Еўропу прыпадабняюць жывёлам іншыя злыя Дэшардана сыны. Былі войны моцныя і звыцяжныя, былі бітвы і подвігі іх. Прачынайцеся, піплы легкаважныя, не ганьбіце славу продкаў сваіх. Стоунхенджа творцоў велічава, с узіраннем касмічным жылі, мудрасць іхнюю Чыжэўскі падцвердзіл удала, і накіруйце ў космас тварэнні навыя. Дугін чорту ліжа вантробу, Дэшардэн таму яго наўчыў, і Рафляндію ён дурыць убогую, Дэшардэн так Еўропу дурыў. Дураць гады ілюзій гандляры, прадаюць опіум найлжывейшы свой. Усе, хто верыць, для іх ёсць авечкі, свет атручвае лжывасці гной. Заклікаю Еўропы дзяцей заблукалых, прачынайцеся ад пут салодкага зла. Прыклад продкаў згадаўшы велічавы, бій, Еўропа, хай згіне арда. Хай пагіне арда злаязычных, андрафагаў гнабіцінаў душ, віцязі запавеце прадвечных, ната, прачынайся і ў бітву гэты руш. Бітва гэта ёсць толькі першая, да многіх, тых, што будуць у наступныя гады. Як урок падзе войска убогіх, хай пагіне крамлёўская арда. Навучайцеся, звыцяжцы Еўропы, бо градзе спаконвечнае зло. Явіць звер усё скляпенне гадасці, бо будучыні ёсць варожым яно. О, Еўропа, будь моцная і шляхетная, волі поламя ясней палыхай. Гэта збаўчая моц ёсць усялюдная, путь касмічны, якую я указаў. Я раку скрозь часы усе і эпохі, я раку і дрыжыць акіян. Памятайце старыя урокі, падымайся, вялічны тытан. Еўропе шлях укажу усеваратавання, як Сіленка мне завяшчаў, высачайшага Бога вяленне, каб хто праведны кожны гэта ведаў. Плоть слабая ёсць кволая і убогая, розум залічны і роўны багам, дык шануйце навуку сварога, Кузня духа, дараваная вам. Плоці час ёсць абмежаваны і няшчасны, плоці погляд не бачыць удалячынь. Розум, будзь жа сабе самаўладны, а прылада патрэбная ёсць сталь. Сталь, што розуму абарона і сіла, сталь, што ад часу не будзе гнілыць, каб душа акрыліцца здалела і ў космасе праўду цвердзіць. Аз есмь, аз есмь, аз есмь.